зайця славілась навколо. Была церква, тут гміна, школа, церковная сельско-приходская, где шпаркой руки опекала, тропло, дубовая линейка, и доставалось ишь евмеков, тишину нам на перерывах, в особливости крикливым. Было тут назва усё парадкам, а вучняў крыху больш десятка. С Малюши, Шонова, Дубровы, со Скорого и с Франтишкова. Змирайтесь, Заберного, Сёгды, закончить курс 4 года. Со всей округи навоколу и шла детва учиться в школу. Школа учора і сёння. У гісторыка-краязнаўчым музеі в Істокі запрашаем вас наведаць залу, прысвечанай гісторыі школы. Наведвальнікі музея могуць зацягнуць альбом свайго юнацтва, знайсці сваіх настаўнікаў, аднакласнікаў. На сцэне гонар школы змешчаны фотаздымкі нашых выпускнікоў, якімі мы можам ганарыцца. Адным з іх з'яўляецца генерал-лейтенант Владимир Антонович Даньков, які скончыў Райскую сярэднюю школу ў 1958 годзе. За шматгадовую працу ў органах унутраных спраў вялікі асабовы ўклад ва ўмацаванне законнасці і правапарадку ў рэспубліцы, заслугі ў падрыхтоўцы высокакваліфікаваных спецыялістаў і навуковых кадраў узнагароджаны ордэнам за службу радзіме 3-й ступені. За актыўны ўдзел у забеспячэнні грамадскага парадку ў перыяд падрыхтоўкі і правядзення 12-го сусветнага фестывалю моладзі і студэнтаў у горадзе Маскве медалём за выдатную службу па ахове грамадскага парадку. Серебіты добрага, мудрага, вечнага нагадваюць нам пра настаўнікаў, якія прысвяцілі сваё жыццё школе. На працягу існавання школы сярод былых выпускнікоў былі і медалісты. З 1956 года вядзецца ўлік турыстычных паходаў. Экспонатом школьного гісторыка-краязнаўчага музея в Істокі з'яўляецца энцыклапедыя старонкі гісторыі. Змешчаны матэрыял узнаёміць наведвальцам рэтаўскай школы. – 1862 год лічыцца годам нараджэння райцаўскай школы. У той час яна была царкоўна-прыхадской, вучылі дзяцей у прыватных хатах, пазней школа перайшла ў распараджэнне і пад фінансаванне Міністэрства асветы, стала народным вучылішчам, размяшчалася ў грамадскім доме. У ім навучалася 70 хлопчыкаў і адна дзяўчынка. Пад уладай Польшчы ў вёсцы Райца была польская пачатковая 5-класная школа. Дырэктарам яе быў Пучко Філіп. Выкладанне вялося на польскай мове. Райцаўскія дзеці навучаліся ў будынку, што знаходзіцца ля цяперашняга клуба. У першай палове 1941 года яна была перайменавана ў пачатковую беларускую школу і працавала ў гады фашысцка-нямецкай акупацыі. Дырэктарам райчанскай сямігодкі з 1949 па 1952 гады быў Константин Семенович Пілько. Школьныя інтэрнаты, там жылі і навучаліся дзеці з суседніх вёсак, размяшчаліся ў вясковых хатах. Першы выпуск Райцаўскай сярэдняй школы адбыўся ў 1955 годзе. Так выглядаў будынак Райцаўскай сярэдняй школы до 1972 года. У 1972 годзе перайшлі ў новы сучасны будынак школы. У 2006 годзе Райцаўская сярэдняя школа рэарганізавана ў школу-сад. Зараз гэта дзяржаўная установа адукацыі, Райцаўскі вучэбна-педагагічны комплекс, дзіцячы сад, сярэдняя школа. Дырэктарам якой з'яўляецца Марына Антоновна Урбанович. И наступивший порог приемной обстановки осветы,
вялікай, утульнай і прыгожай школе. Дзе дзецям добра вучыцца, а настаўнікам працаваць, абноўленыя класы, светлыя вокна, новая школьная мэбля. А галоўнае – спрыяльная атмасфера, якой поўніцца школьнае жыццё. На першым паверсе штодзень сустракаеш радасныя твары пачаткоўцаў і дзіцячы сад. У школьным гісторыка-краязнаўчым музеі знаходзіцца вялікая колькасць матэрыялаў па гісторыі роднага краю і вёскі. Спартыўная зала вабіць не толькі дзяцей, але і дарослых. Штогод на базе вучэбна-педагагічнага комплекса праводзяць спартыўныя мерапрыемствы паміж школамі і арганізацыямі. Смачна есці, гучыць заўсёды ў сталовай, адкуль даносіцца прыемны пах ежы. Выдатная сервіроўка і, вядома, смачная ежа спрыяюць добраму апетыту і настрою рабят, іх поспехам у вучобе. Пры такіх умовах школьнага жыцця можна спадзявацца, што вучні будуць імкнуцца да пазнання новага і здзяйснення добрых і карысных справ. Вельмі хочацца, каб хвілінка дзіцячай пары затрымалася ў сэрцы кожнага чалавека. І што правда на свеце адна, без крупінкі маны, і што шчасця на свеце няма, без тваёй стараны.